Бацькі трохгадовай мастачкі з Рэчыцы Лады Шчогалевай прафесійныя мастакі. Алёна і Анатоль, нягледзячы на вялікі вопыт і свой погляд на мастацтва, у творчы працэс дачкі прынцыпова не ўмешваюцца. Усё гэта дзеля таго, каб захаваць дзіцячае ўспрыманне свету і колеру. Как только она родилась, буквально через месяцев 6, она уже могла хорошо различить, где папины работы, где мамин. Ну и где-то месяцев с 8 начала уже конкретно так брать кисть в руки, и краски, и палитра. И это сразу было по цветам видно, что у нее есть какое-то ощущение. Хотя мне казалось плюс на плюс, то есть папа и мама художники не дадут этого. Ну, обрадовалась. Жираф, які спалохаўся пры вядзенню. Лялькі на пажарнай машыне ляцяць у космас. Пірат, робот і кракадзіл гуляюць у карты. Бандыты ядуць кашу. Кацяня Гав лічыць пацалункі. Менавіта так жывуць і выглядаюць героі карцін, якія прадстаўлены на асабістай выставе Лады Шчогалевай. Я все картины нарисовала. Веснойка, овечка, Алекса. А кто это такой? Это лев такой, который рычит страшно. Чаще всего она рисует улыбающихся людей. Семью, подруг, ну и животные, но они обязательно тоже улыбаются. Усміхаліся і ўсе прысутныя. Большасць гледачоў выставы даволі юнага ўзросту. І не дзіўна, свята ўсё ж такі дзіцячае. Сярод важных гасцей клоуны ды чараўнікі. Нават натхненне Лада чэрпала з дзіцячых гульняў і сапраўднага цуда. Чтобы ничего не испачкалось. Нужно вот так аккуратно рисовать небо. Працоўны інструмент маленькага творцы – маркеры, алоўкі, фламастары, рознакаляровыя фарбы. Пры іх дапамозе мастачка прадэманстравала свой талент і пакінула ўсім гасцям выставы прыемныя творчыя падарункі. Але нягледзячы на такі сур'ёзны падыход дзяўчынкі да творчай справы, з накірункам у мастацтве Лада пакуль не вызначылася. У сваіх работах яна ўмела сумяшчае графіку з жывапісам ці лепкай. Ды і спяшацца няма куды. Часу для вызначэння ў трохгадовай мастачкі яшчэ шмат. Кацярына Ждановіч, Яўген Макеенка, тэлерадыёкампанія «Гомель».